Витебская махорка. Аркадь Куляшов. Читає Валентина Немцева. Здан город Витебск. Звесткой горкой ішлі мы вздовж яго дзвіны. Здан Витебск. Мы яго махорку яшчэ курылі да вайны. І адступіўшы на прывале, усе курылі як адзін. Развітваючыся, дышалі мы дымам родных нам мясцін. Дымок цягнуўся к соснам любым і плыў да хмарак, і адтуль пустым дамам, астыўшым трубам таксама гаварыў: пакуль. На фронт махорку прысылалі, другія гарады пасля чаргой міналі, дні і далі, усход, заход, вада, зямля. І вось назад ідзем мы в славе, нас паляць подыхі зімы. Жаданы горад, неўзабаве у родны горад прыйдзем мы. Ніводнага жывога дома, скрозь груды попелу цаглін, табачнай фабрыкі, вядома, не знойдзем мы сярод руін. За фабрыкай у самым цвеце быў сад. Няма яго, аднак, па-гаспадарскі ўсё прыкмецім, што і як. Наперад мы, на захад рушым, і ўсё, што вораг знішчыў, знёс, усё вярнуць назад прымусім, усё, нават дым ад папярос.